Вучаніца 2 класа 33-й школы Алена Скрыннік з задавальненнем праводзіць летнія дні ў бабулі. Шпацыр на свежым паветры, гульні на пляжы і зносіны з сябрамі. Але дзяўчынка добра ведае, каб лета прайшло бяспечна і без здарэнняў, неабходна выконваць пэўныя правілы і быць уважлівай. Нужно соблюдать правила безопасности. Нужно обязательно не выходить на водоемы. Нельзя играться со спичками. Нельзя выходить на проезжую часть. Если едет машина, то нужно подождать, пока она проедет. Задача дарослых, каб дзеці ведалі, што можна і нельга рабіць падчас канікулаў і як дзейнічаць у выпадку надзвычайнай ситуации. Дежурная служба МЧС. Чем вам помочь? Что у вас случилось? У нас случился пожар. Неаккуратный ребенок случайно поджег спичку. Летні сезон – асаблівы час, калі павялічваецца рызыка ўзнікнення надзвычайных сітуацый, тых жа няшчасных выпадкаў на вадзе. Простыя правілы – не купацца без дарослых і заплываць за буйкі на глыбокія ўчасткі вадаёма. Тое, што выратуе жыццё. Праз некалькі дзён для прыкладна 150 000 школьнікаў пачнуцца летнія канікулы, і кожны з іх павінен восенню зноў прыйсці ў навучальныя установы. Няшчасныя выпадкі ў летні перыяд павінны быць выключаны поўнасцю.